Польшча залучыла беларускага бізнесоўца Александра Машэнскага ў нацыянальны санкцыйны спіс. Адпаведную пастанову прыняло Міністэрства ўнутраных спраў. Абгрунтаванне адзначаецца, што Машэнскі звязаны з Лукашэнкам. Там, по сути дела, ты тот завод готов забрать. І ўскосна падтрымлівае агрэсію Расіі супраць Украіны. Цяпер яму забаронены заезд на тэрыторыю Польшчы і ў перспектыве ў шэнгенскую зону. Ягоныя рахункі будуць замарожаныя, а кампаніі, што належаць бізнесоўцу, спыняць працу. Летась польскі тэлеканал ТВН-24 выпусціў расследаванне пра тое, што Машэнскі свабодна ездзіць у Польшчу, здымае ў Варшаве кватэры ды вядзе бізнес. Пры гэтым карыстаецца аўтамабілем на дыпламатычных нумарах. З інфармацыі тэлеканалу дазвол на пражыванне Машэнскі атрымаў ад ураду Матэўша Маравецкага, які да 2023 года займаў пасаду польскага прэм'ера. Акрамя таго, Машэнскі афіцыйна быў ганаровым консулам Ісландыі ў Беларусі. З астраўной Украінаю яго звязваў бізнес. Кампанія «Санта Брэмер», якой валодае бізнесовец, купляе там рыбу. Гэты статус абараняе яго ад санкцыяў, якія еўразвяз спрабаваў накласці неаднаразова. Расследавальнікі з бюро медыа высветлілі, што цягам мінулых месяцаў статус консула Машэнскі страціў. Што далей у сувязі з гэтым чакае Машэнскага, абмяркуем з нашым госцем. Алесь Ярашевіч, журналіст-расследавальнік праекту «Бюро медыа», ўжо цяпер з намі на сувязі. Добры вечар, спадар Алесь. Дзякуем, што далучыліся да нашага эфіру. Прывітанне, спадар Алесь. Вітаю, калегі. Калі ласка, Алесю, чаму, на твою думку, менавіта цяпер толькі гэта здарылася? Бо ўжо ж гадамі вядома пра сувязь Машэнскага з уладамі Лукашэнкі. Гэта нейкая бюракратыя следчая, так, ці новыя факты нейкія выплылі? Табе штосьці вядома пра гэта? Машэнскага давно хацелі ўнесці ў санкцыйныя спісы яшчэ ў далёкім 2012 годзе, а потым ізноў пасля пратэстаў 2020 года падымалі пытанне, каб яго ўнеслі ў санкцыйны спіс. Але ён прадпрымаў высілкі, каб гэтага не здарылася, наймаў лабістаў, каб на яго не наклалі санкцыі, і паспяхова гэта рабіў. Але проста да яго было шмат увагі, ён такая даволі спрэчная фігура, бо, напрыклад, я разумею, чаму, напрыклад, яго не могуць ніяк унесці ў еўрапейскі санкцыйны спіс, бо ён блізкі да Лукашэнкі, пра гэта мы ведаем, але як быццам бы не маў яго нейкіх персанальных выгад, які ён атрымлівае для сябе, для свайго бізнеса, для гэтай блізасці. І таму яго ніяк не маглі ўнесці у санкцыйны спіс. Плюс ёсць краіны, якія кожны раз блакуюць падобныя санкцыі, як, напрыклад, Словакія альбо Венгрыя, якія выступаюць у абарону Беларусі. Недавно было расследаванне польскага выдання пра тое, што Машэнскі вядзе бізнес у Беларусі, вядзе бізнес у Расіі, у яго ёсць кампаніі ў Еўропе і гэтак далей. Ён ездзіць туды-сюды на машынах на консульскіх нумарах. І пасля публікацыі гэтага расследавання, я думаю, што польская грамадскасць была абураная, і органы мясцовыя пачалі проста праверку, і што прывяло ў выніку да таго, што раз мы не можам унесці яго ў санкцыйны спіс на ўзроўні еўрапейскага звяза, то хаця б увядзем супраць яго нацыянальныя санкцыі Польшы. Вы кажаце пра тое, што хаця б увядзем нацыянальныя санкцыі. Сапраўды, гэта нацыянальныя санкцыі, якія ўвяла Польшча, то паўстае пытанне, а што з гэтага будзе Машэнскаму? Па-першае, гэта не ідзе гаворка пра санкцыі цэлага еўразвязу, то бок застаецца шмат варыянтаў абыходу санкцыяў, на мой погляд. Менавіта вы займаецеся расследаваннямі і шляхоў, у тым ліку, абыходжання санкцыяў, то якія наступствы для Машэнскага? Я думаю, што трэба пачакаць і паглядзець, што будзе далей. Мы ведаем дакладна, што ў яго ёсць кампаніі, напрыклад, у Польшы і у Літве. І, напрыклад, літоўская кампанія «Санта Трейд» — гэта, па сутнасці, такі хаб, праз які Машэнскі ўвозіць рыбу з Ісландыі, з Нарвегіі ў Беларусію. Яна знаходзіцца ў Клайпедзе, у порце клайпедскім, і проста праз яе гэтую рыбу правозяць у Беларусь з Европы. Літва не ўводзіла персанальныя санкцыі супраць
Александра Машэнскага, таму тут як бы такой пагрозы для менавіта ягонага літоўскага бізнесу няма. А вот я думаю, што з польскім бізнесам могуць быць праблемы, хаця як вы і кажаце, што ёсць ужо шэраг як бы спосабаў, як можна гэтыя санкцыі абысці, проста перапісаць яго на давераных асобаў альбо на сваякоў. І в прынцыпе Александр Машэнскі ўжо працуе як бы ў гэтым кірунку. Мы прынамсі ведаем, што ў Літве, напрыклад, літоўская фірма Санта-Трейд, ён быў першапачаткова ён быў яе ўладальнікам праз беларускую кампанію Санта-Брэмер, а потым структура ўласнасці памянялася, і зараз фірмай фактычна валодае ягоная дачка. Ну і Алесю, гэта цікава, што ты кажаш датычна таго, што ну все это лёгка абыходзіцца, так, і таму это выглядае, ну ёсць, можа быць, з'явіцца падазрэнне, што это больш такое палітычнае рашэнне, так, а не такое канкрэтнае эфектыўнае з боку Варшавы датычна Машэнскага. Цікавае пытанне, я б хацеў бы яго можа пазней абмеркаваць, але для мяне таксама важна гэта пытанне ЯРВК, так, што і ад журналістаў таксама адчуваць, што Машэнскі гаманец Лукашэнкі, так. Ці в прынцыпе расследавальнікі даказалі калі-небудзь бы такое, што ён фактычна з'яўляецца гаманцом, бо і ў матывацыйнай часткі, так, якая гучыць па рашэнню Машэнскага, там нібыта, што Лукашенка праз Машэнскага, так, доступ ягоны да банкаўскай сістэмы, так, еўрапейскай можа выкарыстоўваць. Ну вот гэтых якраз такі нюансаў я не ведаю, але ну, калі казаць класічна, да, то яго цяжка назваць гаманцом Лукашэнкі. Нават мне здаецца, што немагчыма. Пра што вот я раней казаў, што ёсць шэраг бізнесоўцаў, такія там, як, напрыклад, Алексей Алексін, альбо Мікалай Варабей, альбо там Сергей Цецерин, альбо іншыя людзі, якія блізкія да Александра Лукашэнкі. І яны карыстаюцца гэтай блізасцю, яны атрымліваюць там пэўныя прэферэнцыі для сябе і для свайго бізнеса і гэтак далей. Некаторыя ўвогуле лічаць, што яны проста такія номінальныя ўладальнікі бізнеса, які вядзе сям'я Александра Лукашэнкі. Пра Машэнскага гэтага сказаць нельга, бо весь свой бізнес спачатку там быў пабудаваны ягоным бацькам, а потым ён яго падхапіў і сам як бы развіваў ужо, то бок ён сам дамогся поспехаў. Я, дарэчы, перад эфірам вырашыў глянуць, якія паказчыкі ў ягоных кампаній за мінулы год. І на дзіва пабачыў, што там вельмі вялізныя цифры. Я паглядзеў дадзеныя кампаніі Савушкін прадукт, Санта-Брэмер і Санта-Ритейл. Гэта тры асноўныя актывы Александра Машэнскага. Дык вось, выручка гэтых трох кампаній за мінулы год 2,4 мільярда даляраў. Гэта прыкладна 3% ад беларускага ВУКа. Уявіце сабе, пра якія лічбы ідзе гаворка. Як бы. Але персанальных санкцый, персанальных выгод, да, нейкіх бенефітаў Машэнскі быццам бы і не мае. Так, Санта-Брэмер знаходзіцца ў свабоднай эканамічнай зоне Брэст і карыстаецца і падатковымі ільготамі, і мытнымі ільготамі і гэтак далей, але гэта не персанальныя ільготы, гэта ільготы, якія дадзеныя усім рэзідэнтам свабоднай эканамічнай зоны. Таму тут як бы цяжка сказаць, што вот ён менавіта за нейкай такой блізасці атрымаў нейкія выгады, і таму цяжка назваць яго кошельком Лукашэнкі. Можа быць, у праваахоўных органах Польши ёсць нейкая дадатковая інфармацыя, але прынамсі, ну, вядома, напрыклад, што Александр Машэнскі, ён уваходзіць у там раду ці там савет, ці як правильно назваць, праўленне прэзідэнцкага спартыўнага клуба, які ўзначальвае Дмітрый Лукашенко. Гэта такая як бы кармушка сям'і, да, даўным-даўно. Ну і ён лётаў на прыватных самалётах разам з Дмітрием Лукашенко некалькі разоў там у розныя краіны і гэтак далей. То бок, ну, ён не шэраговы бізнесовец, скажем так. Але паспяховы, так, прынамсі, вынікае з твайго расповеду. Будзем сачыць за этой тэмай, вельмі цікава. Я спадзяюся, што сачыць будзем не толькі мы, але журналісты-расследавальнікі менавіта, як далей будзе складвацца лёс Машэнскага. Дзякуй вялікі. Алесь Ярашевіч, журналіст-расследавальнік з бюро медыа быў з намі і выдатна растлумачыў, я лічу, сітуацыю вакол Александра Машэнскага.